Дякую. Я почав підійматися на сцену ще 3 коміки назад. 40 гадоў таму, калі я толькі пачынаў выступаць, мне ўсе казалі, што гэта выдатны спосаб чапляць чык. Пабачым. Стварыў сабе профіль на сайце знаёмстваў для старыкоў. Называецца высокіціск.com. Я спытаў жанчыну з таго сайта, што ў яе новага. Яна напісала 140 на 95. Ёсць вялікі плюс у спатканнях з жанчынамі майго ўзросту. Не трэба знаёміцца з ейнымі бацькамі. Пакуль я не набыў сабе слыхавы апарат, мне было цяжка працаваць з публікай. Я неяк спытаў, адкуль ты? А мне ад маёй мамы. Я пачуў Майамі, я сказаў, я быў там. Нядаўна ехаў на Уберы, мяне вёз егіпцянін. І калі я сеў у яго машыну, ён размаўляў па тэлефоне, але я не бачу ніякага дэвайсу. Таму я падумаў, што ён размаўляе са мной. І я быццам нешта і чуў, але нічога не разумеў. Я подумал, ну вось, инсульт, привет. Я стаў вельмі нязграбным. Хто-небудзь з вас ужо раніў тэлефон у туалет? Так. Я таксама ураніў і потым паклаў яго сушыцца ў пачак-рысу. Хто-небудзь раняў пачак-рысу ў туалет? Прайшоў апытанку на Фейсбуку пад назвай «Якая ты жывёла?». Мне напісалі, якая вымірае. Прайшоў каланаскапію. Напрыканцы мне сказалі, пабачымся праз 10 гадоў. А я такі, а вось хрэн табе, ясна? Я паспрабаваў праграму для старэння твару. Мне напісалі, не, вам не трэба. Я, дарэчы, геймер. У нас тут геймер, ё? Во што гуляеш? Rocket League. Чаго? Rocket League. Rocket League. А я вось у крыжакі-нолікі. Бывае, з пацанамі да ночы сасіжваемся. Хадзіць мне ўжо бывае цяжкавата. І я баюся спатыкнуцца і ўпасці. Таму я надзяваю шлем. Але я не хачу, каб з мяне смяяліся. Таму я бяру з сабой скейтборд. Я раней шмат курыў, вельмі шмат. Я курыў нават падчас прабежак. Вядома, гэта было тупа. Таму я кінуў бегаць. Я вельмі люблю сигареты. Я курыў пасля сексу. Я курыў перад сексам. Час-подчас я курыў і замест сексу. Я афіцыйна старык. Маю права раздаваць няпрошаныя парады. Сказаў неяк малому падцягнуць штаны, бо бачыў яго трусы. Ён раззлаваўся, хацеў нацягнуць мне мае трусы на галаву. Але нічога не выйшла. Я быў без трусоў. Неяк даслалі мне брашурку. Можна аплаціць крэмацыю загадзя. Што вы смяецеся, гэта добрая прапанова. Калі памерці ў пажары, табе вяртаюць грошы. Думаў татушку сабе набіць, але, праўда, пакуль не выбраў якую. Можа, льва, які рычыць, альбо чэрап, альбо адрас, дзе жыву. Цяжка быць старым. Зайшоў у антыкварную краму, мяне не выпусцілі.
Калі бачу яркае святло, іду на яго. Неяк спытаў Сіры, колькі мне засталося. Яна змяніла тэму. Але ёсць і плюсы. Быць такога ўзросту. Часта людзі паднімаюцца, каб саступіць мне месца. Гэта здорава, калі ў транспарце, але не так крута, калі ў туалеце. Я сам з Х'юстона ў Тэхасе, і цяпер я маю магчымасць карыстацца ўсімі аўтобусамі ў Х'юстоне бясплатна. Бабанькі з Х'юстона, гэта інфа для вас. Цяпер я даеду да вас, дзе б вы не былі. Быў нядаўна ў доктара, бо я думаў, што ў мяне артрыт. Але не. Гэта быў не артрыт, а трупнае дубенне. Неяк сябар мяне спытаў, ці хацеў бы я паўдзельнічаць у праграме па догляду за старымі. Я пагадзіўся. Цяпер даглядаю 100-гадовага дзядзьку. Я б хацеў быць дзедам, але не маю нават дзяцей. Трэба чымсьці заняцца. Нагадваю, леді з Х'юстона, я магу даехаць да вас вельмі хутка. Кожны раз, калі я пакідаю сваю кватэру, я вяртаюся, бо я на нешта забываюся. Сёння я пацягнуўся за сваім гаманцом, забыўся штаны. Карыстаюся новай тэхнікай для паляпшэння памяці. Перастаў слухаць людзей. Не трэба запамінаць усялякае дзярмо. Ведаеце, я алкаголік у завязцы. Я не п'ю ўжо 36 гадоў. Так, дзякуй. Раней, калі быў маладым, я быў яшчэ тым бабнікам. Расклад быў такім: напіцца, пазнаёміцца, паехаць да мяне, секс, выклікаць сабе таксі, паехаць, успомніць, што гэта была мая кватэра. Аднойчы адна лэдзі папрасіла яе адшлёпаць. Я спытаў, навошта? Яна сказала, што можа быць непаслухмянай. Таму замест шлёпання я паставіў яе ў вугал. Гэта былі складаныя стасункі. У яе было памнажэнне асобы, а я блага запамінаю імёны. У каледжы я напісаў курсавую пад назвай «Гісторыя грамадскай інтаксікацыі ў Злучаных Штатах Амерыкі з каланіяльных часоў да сённяшняй раніцы». Мяне адлічвалі з каледжу двойчы. Першы раз за п'янкі, у другі раз я быў цвярозам, але гэтае гаўно мне не давалася. Люблю піць у святы. Напіваюся, а потым іду да суседзяў калядаваць. У любое свята я напіваюся і калядую. Люблю петь. Перад шоу. Не сваім, перад добрай раніцай, Амерыка. Мяне нават арыштоўвалі за кіраванне ў п'яным стане, але я тады яшчэ і гашык курыў. Мне сказалі дунуць у трубачку. Я зацягнуўся гашыкам і дунуў паліцэйскаму ў твар. Адзін раз жывём. Мяне арыштавалі і прысудзілі грамадскія работы. Таму ў доме для старых я дапамагаў сам сабе. Мой першы візіт у клуб ананімных алкаголікаў прайшоў так сабе. Там жа ўсё ананімна, так? Таму я прыйшоў у хакейнай масцы. Мне 74 гады. Працягласць жыцця для мужчын 76 гадоў.
Працягласць жыцця для жанчын 81 год. Я подумала, што калі змяніць пол? Нядаўна выплаціў пазыку за каледж. Вы цудоўная публіка, дзякуй вам.